Ва ўстанове адукацыі Магілёўскі дзяржаўны каледж мастацтваў з 2023 года для навучэнцаў спецыяльнасці бібліятэчная справа паспяхова ажыццяўляецца краязнаўчы даследчы праект «Праз мінулае ў будучыню». Існуе ісціна – за моладдзю будучыня краіны. Таму адным з прыярытэтных напрамкаў з'яўляецца выхаванне маладога пакалення на гістарычных і культурных каштоўнасцях беларускага народа. А асноўнай ідэяй вядучай часткай практыкі вызначылася распрацоўка экскурсійных маршрутаў для папулярызацыі вядомых і малавядомых аб'ектаў, гістарычных, прыродных і культурных славутасцей Магілёўшчыны. Праект складаецца з цыкла асобных тэматычных праектаў, якія былі апрабаваны і паказалі выніковасць. Асноўнымі этапамі рэалізацыі практыкі стала выяўленне тэматычных напрамкаў экскурсійных маршрутаў, што прадугледжвае аналіз зацікаўнасці моладзі, вызначэнне значнасці напрамка, запатрабаванасць і ў той жа час незвычайнай стэмы, а таксама улічванне мясцовых асаблівасцей і культурна-гістарычных рэсурсаў рэгіёну. Вызначэнне аб'ектаў даследавання, якія будуць уключаны ў маршрут, а потым агляднае і дэталёвае іх вывучэнне. Распрацоўка тэхналагічнай карты схемы экскурсійнага маршруту, якая адлюстроўвае змест праграмы і апісанне паслядоўнасці выканання дзеянняў падчас ажыццяўлення падарожжа. Складанне партфеля экскурсавода з вызначэннем наймення камплекта інфармацыйных матэрыялаў, якія будуць выкарыстоўвацца ў ходзе правядзення экскурсіі. Распрацоўка турыстычнай карты, якая ўключае паслядоўнасць і візуальнае прадстаўленне маршруту, апісанне і часовыя рамкі, што дазваляе зручна арыентавацца на экскурсіі. Прадугледжана абавязковае правядзенне тэматычных, выязных і віртуальных экскурсій. Вынікам даследаванняў з'яўляецца выданне экскурсійнага даведніка, дзе тлумачыцца значнасць каштоўнасцей і як забяспечваецца даступнасць да іх. Знаходжанне аб'ектаў маршруту адзначаецца геалакацыяй на карце. Усе даследаванні дэманструюцца на навукова-даследчых студэнцкіх канферэнцыях і конкурсах Рэспублікі Беларусь і Расійскай Федэрацыі. Перспектывай развіцця практыкі вызначана стварэнне баз дадзеных экскурсійных маршрутаў і правядзенне тэматычных экскурсій з навучэнцамі іншых устаноў адукацыі. Праект дзеючы і будзе працягвацца пры назапашванні новых ідэй і запатрабаванасці.